Журналісты партала «Зеркало» паглядзелі, як аплачваецца праца лукашэнкаўскіх ідэолагаў. Грошы за такое даюць вельмі і вельмі добрыя. Так, напрыклад, у санаторыі Ружанскі шукалі намесніка дырэктара па ідэалогіі з вышэйшай адукацыяй і 3-гадовым досведам працы. У месяц яму гатовыя былі плаціць ад 4 і да 5 тысяч беларускіх рублёў. Такі ж работнік патрэбны сельгаспрадпрыемству лагічын. У гэтым выпадку аплата працы на стаўку складае ад 3,5 і до 5 тысяч беларускіх рублёў. Для разумення, гэта такая ж зарплата, як і у кваліфікаванага галоўнага інжынера гэтай арганізацыі. Рэм-аўтадар Маскоўскага раёна Мінска размясціў аб'яву для ідэолага з вышэйшай адукацыяй і досведам хаця б у 5 гадоў. Заробак ад 3,5 і до 4 тысяч беларускіх рублёў, а таксама абяцаюць поўны сацыяльны пакет і даплату за стаж працы ў сістэме ЖКГ. У гэтай структуры гэта таксама самая прыбытковая з вакансій. Ідэолагу Белтэлекама прапануюць да 4 тысяч беларускіх рублёў, і гэта зноў больш, чым па любой іншай адкрытай вакансіі арганізацыі. Часам даходзіць да абсурду. Так, сельгаспрадпрыемства імя Скварцова і Маёрова з Падваложына, якое унесенае ў спіс неплацежаздольных, таксама шукае ідэолага. Нягледзячы на ўсе праблемы ў арганізацыі, на такога работніка гатовыя выдзеліць суму ў 3400 беларускіх рублёў.